Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 24 жніўня мусяць абвесціць прысуд старшыні беларускага незалежнага прафсаюзу работнікаў радыёэлектроннай прамысловасці Геннадзю Федынічу і галоўнаму бухгалтару РЭП Ігару Комліку. Пра тое, як адбываўся працэс і ввогуле пра прычыны ўзнікнення гэтай крымінальнай справы, мы сёння пагаворым са старшынёй прафсаюза радыёэлектроннай прамысловасці Геннадзем Федынічам і намеснікам старшыні гомельскай філіі гэтага ж прафсаюза Андрэем Стрыжаком. Добрый дзень, шановнае спадарства. Добрый дзень. Спадар Геннадзь, давайте адразу да вас наконт прачуванняў, скажем так, да заўтрашняга дню. Што вы чакаеце, якога прысуду? Я чакаю, што ніякага прысуду, як прасілі нашы адвакаты, не будзе. Мы ведаем, што нашы суды сёння сабой уяўляюць, і у іх не толькі ў судоў, а у ўлады была мэта такая, што зрабіць усё такім чынам, щоб гэты старшыня, гэты Федыніч не змог рухацца за межы гэтага сваёй кватэры, за межы сваёй працы. Но я скажу адразу, які бы не вы прысуд, я буду рухацца, говорю зараз уладам. Што вы будете рабіць за мной далей? Ну, рабіце, што ж, пажадаеце. Але ж я буду рухацца, я буду працаваць. Ну, вы маеце на ўвазе менавіта працаваць, вы не пакінеце сваю працу, ці рухацца гэта менавіта ў такім геаграфічным сэнсе. Калі вас запросяць на канферэнцыю, ну, я не ведаю, там, у Нью-Йорк, вот вы не зможаце ж паехаць? Не, я не вязны, і я скажу, што менавіта гэта ўжо будзе залежыць ад бакоў нашага Міністэрства ўнутраных спраў, як яны будуць выходзіць. Я ведаю, што такіх прапаноў будзе шмат пасля прысуда, але мне сёння ж адно з галоўных працаваць з нашымі філіямі, працаваць з людзьмі. Мы не можам іх здаць, таму што гэта адні з лепшых грамадзян у Беларусі, я лічу, рэпаўцы. І я ганарусь тым, што яны сёння ў прафсаюзе, і я зраблю ўсё, щоб яны ніколі не пашкадавалі, што прыйшлі ў гэты прафсаюз. Андрей, да вас пытанне, ўсё ж таки даўно займаецеся праваабарончай менавіта дзейнасцю, сочыце за ўсімі такімі вот працэсамі, параўноўваюць справу Беляцкага і справу Федыніча, назовём яе так. Ці сапраўды вот ёсць права для такіх параўнанняў? Ну, безумоўна, вельмі шмат уже про гэта напісана і сказана, і самім Беляцкім, дарэчы, праводзіцца такая паралель, і Геннадзь Фёдорович таксама казаў про то, што гэтая паралель абсолютно слушная. На мой погляд, такая справа мае, безумоўна, палітычны характар, бо адзіная прычына, па якой можа быць такі пераслед супраць нашага прафсаюза, гэта палітычны складнік, гэта рэакцыя на тое, што мы рабілі ў 2017 годзе, на наш удзел у пратэстах, у дармаедскіх акцыях і на нашу грамадскую актыўнасць, бо прафсаюз РЭП амаль што адзіная арганізацыя прафсаюзная, якая штодзённа абараняе правы працоўных і робіць гэта не проста на паперы, як гэта робяць так званыя дзяржаўныя прафсаюзы, а робіць гэта чынна, робіць гэта з добрым вынікам, і пра гэта кажуць і нашыя перамогі ў судах, пра якія ўжо даволі добра вядома. Я удакладнюся, што такога прафсаюз рабіў падчас антыдармаедскіх пратэстаў, за што яго варта было пакараць? Но, можа быць, таксама адразу да лічбаў. Больш за 3 дзясяткі нашых прафсаюзных актывістаў было пакарана на суткі альбо на штрафы падчас дармаедскіх акцыяў за удзел у іх. Плюс прафсаюз прыняў удзел у дапамозе рэпрэсаваным прафсаюзнікам і не толькі прафсаюзнікам падчас гэтых акцый. Плюс прафсаюз зрабіў вельмі вялікую працу. Мы сабралі больш за 50 000 подпісаў за адмену дэкрэта нумар 3, 25 000 з іх электронных і 25 000 уручную. Гэта кажа про тое, што вельмі вялікі аб'ём працы быў зроблены. Я асабіста адсядзеў свае 10 сутак за гэтую актыўнасць, і няма такога рэгіёна, дзе б нашы актывісты не атрымалі бы нейкія спагнанні за ўдзел у гэтых акцыях. Так што мы вельмі актыўна ўдзельнічалі ў народных пратэстах мінулай весны. Калі прыняць як версію, што гэта было менавіта пакаранне за актыўнасць прафсаюза падчас гэтых акцый пратэста і параўнаць са справай Беляцкага, то, спадар Геннадзь,
Справа Беляцка, гэта было, ну так кажуць, што было пакаранне незарэгістраванаму цэнтру праваабарончаму «Весна» за іх удзел у абароне правоў тых людзей, якія былі затрыманыя пасля плошчы 2010. Вы зараз актыўна бралі ўдзел, і вы асабіста, і ўвесь прафсаюз у 17-м годзе падчас гэтых акцый пратэсту. Ці не было прадчування, ўсё ж такі, вы былі на судах па Беляцкаму, вы ведалі ўсю гэтую сітуацыю, як яна ўсё адбывалася. Не было прадчування, што ўсё ж такі за гэтую актыўнасць вы будзеце пакараныя так, як быў пакараны Беляцкі і «Вясна». Скажу шчыра, я аб гэтым ніколі не думаў, але ж думаў і гаварыў усім. Калі лёсам табе накавана узначальваць незалежны прафсаюз, ты заўсёды павінен памятаць аб самаахвяраванні. У нашай краіне, на жаль, не можа быць па-іншаму. І я ніколі не шкадую, што мы рабілі і будзем рабіць. І зараз робім. Вось толькі да вас шоў, тэлефануюць з нейкай вілейкі, дапамажыце людзі, таму што нам няма да кого звяртацца, нейкія ўрачы. І гэта кожны дзень. Вчора прыходзілі зноў з Алмі, там нейкія там людзі, дапамажыце. Так я вось аб чым гавару. Урад павінен ганарыцца такім прафсаюзам, які сёння вось дапамагае людзям і той, што не робіць сёння ўлада. Вы ж не вучыце людзей. Яны ж сёння правая наша безграмотнасць паўсюль. А мы гэта хоць часткова і хоць робім гэта і паслядоўна. Але ж гэта відавочна ўладзе не патрэбна. Таму што сёння прафсаюз уже сваё імя ён ужо атрымаў. І ўжо нікому не ўдасца яго забраць. Як мы будзем далей развівацца, час пакажа. Але ж я скажу, мы, людзі нашы, заслугоўваюць таго, што гэты рэп, як мы называем яго паміж сабе, рэальна эфектыўная дапамога, ці па-руску помощь, яна спрацавала і будзе працаваць. Таму што мы працуем толькі для людзей, простых людзей працы. Мы не працуем на чыноўнікаў. Яны гэта ведаюць. Я скажу, што тое, што зараз адбываецца, яно магло адбыцца і раней. Это бы просто маленький повод такі, што вось, ага, вось вы там выйшлі, вы арганізавалі, нашы людзі адсидзелі. Ну яшчэ ў чым? Калі звярнуліся да людзей, грошай ж няма ў прафсаюза, щоб заплаціць гэтыя штрафы, якія там людзям далі. І людзі за 2 тыдні скінулі акаля 4000 евро, ну, ў беларускіх рублях. І мы гэта все аддалі людзям. Гэта не магло прайсці незаўважліва, таму што сёння прафсаюз – гэта арганізацыя, яна не палітычная. Гэта арганізацыя для людзей. А для ўлады, відавочна, гэта вельмі не клапоціць гэта. Як же так, вы не падкантрольны ўладзе, але ж працуйце, вот будьце падкантрольны, вас ніхто чіпаць не будзе. Ніколі рэп не будзе падкантрольны і не быў. Вы спрацавалі такім чынам на фарміраванне грамадзянскай супольнасці, фактычна, на грамадскай самасвядомасці. А гэта, ну, я не думаю, што можа падабацца ўладзе. Я скажу шчыра, што мы самі не чакалі, што, вот, гавораць, беларусы такія маўклівыя, такія вот тумкалы, што ті грошы нізкіх. Калі людзі пачалі пісаць Чэхаў, Некрасаў, Толсты, Караткевич, яны ж не пишут своим прозвищем, наши белорусы, и гэты гроши приносят. И приносят до сённяшняга часу. Приносят, ахвяруюць, что вам патрэбна яшчэ, скажите. И свои прозвища не называюць. Але ж я скажу вам, я не боюсь гэтых присудов. Я уже, ну, дай бог, 60 год прожив, 61 год. Мне, няўжо ж улада думае, что гэта так усё пройдзе. И не будзе далей гэта працягвацца. Будзе, таму што мы прафсаюз. І мы міжнародную арганізацыю входзім прафсаюзна. І так проста, калі ёсць розум, то яны павінны зрабіць так, каб улада не атрымала за мяжой негатыву. Зараз гэта вельмі патрэбна ўладзе і патрэбна прэзідэнту, таму што вельмі цяжкі час зараз. Ну, калі вы хочаце гэта рабіць, рабіце, час пакажа. Некалі Владимир Некляев мне сказаў такую фразу: у кожнай арганізацыі недзяржаўнай, незалежнай, там палітычнай партыі, грамадскай арганізацыі, грамадзянскай кампаніі ёсць свой агент КДБ, кажа, і лепей ведаць, хто ён, і как бы
глядзець на яго, таму што калі ты яго выганіш, прыйдзе нейкі новы і не будзеш ведаць, ад каго чакаць. Вы ведалі, хто у вас? Не, я не ведаў, скажу шчыра, зараз яшчэ не ведаю, мабыць, яшчэ пару штук засталося, но я скажу, што тое, што адбылося з рэпам, з кадрамі, і гэта такая прылюдная, гэта Юлія Юхнавец, што яна сказала, што агент КГБ, я это не чакаў, но я это ведаў 3 жніўня. І вы гаворыце, вось там тайнікі. Скажу вось шчыра, вось над дзвярыма, вось плінтус гэты. Я заўсёды усіх сакратароў, говорю, я кідаў туды альбо што некія дыскі, говорю, гэта вельмі інфармацыя вельмі важная, нікому не гаварыце. І яны эти дыскі ляжалі кожны раз, як і прыходзілі новыя сакратары. Але калі я прыйшоў і пабачыў, што гэты плінтус ужо адкавыраны імі, а я толькі ведаў я і сакратар, я адразу адчуў, што Юля працавала на спецслужбы. Это у вас такая была заготовочка, проверка? Так, ну я скажу, что мы все равно все ходим, мы ж не будем ведать, кто чим там дыхае. Конечно, лепш ведать, коли ты кто-то працуе на КДБ, на якую, и давать им некую инфу, чтобы туда сдавали. Но я скажу, что мы нават над этим и не думали, мы просто працавали. Я скажу, что коли гэта Юлі пытали, какие ваши адносіны до Ігора Комліка и до Геннадия Федыніча, яна вельмі добрые слова сказала. То есть мы ж працавалі як заўжды, але ж патрэбна было, чтобы гэта зарабіць, і туды, і зараз я скажу, подбор кадраў, гэта зараз будзе не толькі для рэпа, а для ўсёй грамадскай супольнасці. Это жах, потому что як сёння працаваць, калі ты не ведаеш, чалавек сёння твои вочы глядзіць, а хто ён завтра? Таму гэта ёсць праблема. А як вы ўсё ж таки лічыце, яна ўжо прыйшла да вас агентам ці падчас працы яе? Не, яна не прыйшла агентам, таму што яна прыйшла толькі пасля заканчэння гэта электроннага вучылішча. Яно раней было ў нас на прафсаюзным уліку стаяла, і мне просто, я попросив, я нават яе не ведаў, попросив, щоб знайшлі чалавека, якая, ну, щоб працавала, щоб була така працоўная дзяўчына, і я думаю, што толькі пасля таго, як яна там пачала сваімі займацца танцамі, туды дзесьці быў такі пракол, за які яе взялі, і яна не могла адмовіцца ад таго, што яе завербавалі ў КДБ. Таму што так проста людзей не вярбуюць, і ніхто не пойдзе так проста. До гэтага Волю Артёмчык таксама вербавалі. Не далі ёй скончыць БДУ, і яна аж калацілася вся, хоць мне прапанавалі, Геннадий Фёдорович, щоб я працавала на КДП, лепш я зайду з працы. І яна зайшла. Гэта, я скажу, учынак такі грамадзянскі маладой дзяўчыны. Ну, відавочна, што сёння рэп сёння ён жа не за уладу і не супраць улады, а ён за людзей. А уладзе гэта не патрэбна. Да, коротко, такое, может быть, жаўтушнае пытанне, але я думаю, што вы бачылі самі в інтэрнэце, калі там пісалі, маладая дзяўчына ніадкуль узялася, ўсё ж таки маглі са сваёй структуры некага знайсці. Відаць, нешта там у яе было такое вот с Фядынічам. Вот як вы рэагуеце на такія вот допісы ці там абвінавачванні? З усмешкай. Калі было, хай прыйдзе в прямым эфіры, скажа, што было ці не было. Вельмі з усмешкай. Я добра адношусь да ўсіх дзяўчат і жанчын, мне добрыя адносіны ўсімі. Але ж гэта ж людзі, на чужы рот платочак не накінеш. Але ж я скажу, што я сябе вельмі вольна адчуваю, таму што ніякіх з яго боку, з іншага боку у меня не было. І я скажу, калі яна прыйшла и сказала, что она попала под некий артикул и попросила гроши, я и свои нават гроши отдал, и мы скинулись. А потом вызначился, что артикул гэты просто был проституция, но уже не працавала. Дзякуй вялікі, мы перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Мае сённяшнія госці старшыня прафсаюза рэп Геннадий Федыніч і намеснік старшыні гомельскай філіі прафсаюза Андрэй Стрыжак. Зміцер Лукашук у студыі. Сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы. Праз 3 хвіліны вяртаемся.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Намалоць зерня сёлета будзе найменшым з 2001 года. Па стане на сёння сельскагаспадарчыя прадпрыемствы ўжо апрацавалі 96 з паловаю засеяных тэрыторыяў, адстае Віцебшчына. Але на тэрыторыі Віцебшчыны ураджайнасць заўсёды ніжэйшая, чым у астатніх рэгіёнах. Таму сітуацыя наўрад ці паправіцца, пакуль намалацілі 5 мільёнаў тонн зерня. У найлепшым выпадку лічба дарасце да 5,5. На ўраджай паўплывала надвор'е, гарачы і сухі май, асабліва пацярпеў поўдзень Беларусі. Сёлетнія лічбы будуць найгоршым вынікам ад 2001 года. Тады сабралі 5,15 мільёна тонн. А найбольш зерня было ў 2014 годзе, ажно ў 2 разы болей, чым сёлета. Гэтымі днямі Александр Лукашенко адпачывае ў Сочы. 22 жніўня ён сустрэўся з з Владимиром Путиным. Прэс-служба прэзідэнта Расіі апублікавала некалькі фатаграфій з гэтай сустрэчы. Беларускія аналітыкі мяркуюць, што перамовы паміж Лукашэнкам і Пуцінам праходзяць цяжка, таму прэзідэнт Беларусі так кепска выглядае. Кола пытанняў, якія трэба вырашыць: кандыдатура на пасаду амбасадара Расіі ў Беларусі, згладжванне наступстваў расійскага падатковага манеўра, рэфінансаванне крэдытаў, якія Расія ўжо выдала Беларусі. Лукашенко учора не паехаў разам з Пуцінам на міжнародны турнір па самбе, хаця раней паведамлялася, што такое мерапрыемства будзе. Аднак Дмітрый Пяскоў, прэс-сакратар Пуціна, заяўляе, што з Лукашэнкам нічога не здарылася, у яго былі проста іншыя планы. Замежныя яйчынныя вытворцы мусяць зарэгістраваць гранічныя адпускныя кошты на лекі да 1 студзеня 2019 года, інакш ім будзе забаронена гандляваць гэтымі лекамі амаль да канца 2020 года. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мае сённяшнія госці: старшыня прафсаюзу РЭП Геннадзь Федыніч і намеснік старшыні гомельскай філіі гэтага ж прафсаюзу Андрэй Стрыжак. Абмяркоўваем справу Фядыніча ці справу прафсаюзаў. Заўтра, 24 жніўня, мусіць быць абвешчаны прысуд Геннадзю Федынічу і бухгалтару прафсаюза Ігару Комліку. Андрей, ты займаешься адукацыйнымі праграмамі. Вон у Фейсбуку нават адмысловая старонка ёсць, адукацыйныя праграмы і гэтак далей. Калі пачаўся разгляд справы ў судзе, шмат хто з тых, каго дапытывалі па справе, потым казаў, што ой, а я гэтую паперку падпісаў не гледзячы, ой, а я не чытаючы, а я там вот не падумаў. Няўжо нельга было сваіх людзей са свайго прафсаюза хаця б ужо неяк навучыць, як сябе паводзіць у такіх сітуацыях? Ну, гэта пытанне вельмі слушнае і дарэчнае ў гэтай сітуацыі, але адразу хочу сказаць, што нават я сам ужо далёка не першы раз трапляючы ў сітуацыі, калі прыходзіцца размаўляць са следчымі, з міліцыянтамі, час ад часу раблю нейкія памылкі, канешне, не настолькі фатальныя, як падпісваць тое, што я не чытаю, але тут пытанне практыкі. На жаль, гэтая справа, яна не унікальная для нашага прафсаюза, бо шмат хто упершыню трапляючы, нават пасля нейкіх курсаў трапляючы ў пастарунак ці на допыт да следчага, чалавек губляецца, ён пад уздзеяннем спецыяльных працэдур, якія прымяняюць следчыя, можа згубіць самаабладанне і нарабіць памылак. Тым больш, што мы бачылі, што на гэтым працэсе амаль усе сведкі, якія праходзілі па справе, заявлялі пра псіхалагічны ціск, які ажыццяўляўся з боку дазнавацелей ДФР. І трэба разумець, што нават калі вы прайшлі нейкія курсы псіхалагічнай і юрыдычнай самаабароны у праваабаронцаў, гэта не гарантуе, што усе гэтыя алгарытмы, якія вам заклалі, яны спрацуюць у патрэбны момант. Можа быць разгубленасць, можа быць нейкі фізічны стан, які проста зробіць так, што вы пойдзеце на паваду у следчага. Але ж універсальнае правіла: не вер, не
не бойся і не прасі, яно працуе паўсюль. Яшчэ трэба дадаць, што не кажы шмат і не хлусі. Вось. Ёсць яшчэ артыкул 27 Канстытуцыі, гэта вельмі простая рэч, якая працуе паўсюль, гэта як такая сігнальная ракетніца, якая павінна быць паўсюды з чалавекам. Вы заўсёды павінны памятаць, што з любым чыноўнікам, з любым міліцыянтам, следчым вы можете заўсёды сказаць, што маё права не сведчыць супраць сябе і сваіх блізкіх, гарантаваная артыкулам Канстытуцыі нумар 27. І вось гэтая абарона, яна павінна спрацоўваць. І, на жаль, і справа Белты, і справа прафсаюзаў, і справа Беляцкага кажуць пра тое, што гэтая тактыка ўладаў, гэтая стратэгія ўладаў, яна незменная. Яны будуць далей нас прэсаваць, і трэба быць гатовымі да такіх вось сітуацый. Спадар Геннадзь, я зараз спрацую ў ролі дрэннага следчага і такі псіхалагічны ціск да вас прымяню. На вас зараз глядзяць тысячы сябраў прафсаюза, мільёны жыхароў Беларусі, хлусіць нельга, вы ж ўсё ж такі віп-асоба, прыклад сумленнасці павінны даваць. Прызнайцеся шчыра, колькі грошай прывезлі ў задняй кішэні джинсаў праз мяжу? Ну, калі б тут былі тыя джинсы, то я сказаў бы. Я сказаў, што я вёз толькі свае грошы. Мне двойчы здымалі, забіралі, і вот хай бы яны сказалі, колькі знайшлі, а потым праз 2 месяцы аддавалі эти грошы. Я скажу шчыра, колькі б я пасля гэтага не ездзіў, мне там ці 100 евро, ці 200, я заўсёды камусьці аддаваў, чтобы меня не забрали гэтыя грошы, потому что гэта мои грошы и ну, нашей семьи грошы. А тое, что яны сёння хочуць паказаць, что некие там карысці нейкая такая, и что там гэтыя некие там А и Г написано там уцешцы, так я, то есть ГФ, я говорю, так добра, что не А и Г. А калі А и Г было б написано, что вы рабілі б тады в этом плане? Я скажу вам шчыра, з гэтым мне сумленне спокойное, и я сплю спокойно. Ну, добра, вы не возили, а загад возить давали? Никому ніколі, потому что я скажу шчыра, до нас приезжало шмат наших коллег, яны проводили и будут проводить, як бы улада это не хотела, будут проводить навучальные семинары, яны сами различивались, робили справаздачу и одержали. Кому нечто хочется зрабіць іншае и сказать, больше того скажу, нават калі я б і возіў нешта на карысць прафсаюза, гэта не забаронена міжнародным правам. І калі сёння следчыя нават зусім не ведаюць гэтага права, то гэта не азначае, што яго не існуе. І больш таго, я думаю, што будзе і ў міжнароднай арганізацыі працы будзе працягвацца. Мы зараз звярнуліся з тым, што ёсць камісія па расследаванню, яна давно была, але яе ніхто не зачыніў. Чтобы яна зноў приехала в Беларусь и поглядела эту всю справу профсоюзов, что атрымоўваецца. И тогда я скажу, вельмі будет, не я буду черванеть, я не черванеў ніколі, будет черванеть улада. Так нельга рабіць с незалежными профсоюзами. Профсоюзы незалежныя чапаць руками нельга. Андрей сказаў пра псіхалагічны уціск, які адбываецца падчас правядзення допытаў і гэтак далей. Калі вас дапытывалі, быў такі псіхалагічны ўціск, і ўвогуле, можа быць, нейкія былі такія прапановы спусціць на тармазах справу ў абмен на нешта? Ну, я ж уже дарослы чалавек, і калі ў ДФР привезли, то ДФР гаворыць, Геннадий Федорович, давайте, что там вам этих с комликом по $5000, давайте зараз домовимся, заплатите и все. Яму в сэнсе? Не яму, а ну, державе отдать. Я говорю, слухайте, может, мы забрали и больше, а я не ведаю, за чего мы повинны нечто платить. Я говорю, пробачьте, мне хочется зараз сходить в прибиральню после этих слов. Ну, добре, иди. И вот за мной выходят молодые ДФРовцы и говорят, Геннадий Федорович, не пагажайтесь никакое супрацоўніцтва. Яны там, гэтыя маладыя люди, вот я это могу сказать, Дмитрий гэта слухае, у их сумление еще есть в этих молодых. И когда мне сказали, что ты поедешь, тебе офицер говорит, вы поедете в Окрестино. Какие проблемы? Я уже опронулся, чтобы ехать в Окрестино. И когда мне дают эту домову, вот вы читаете ее, вот, я говорю, ну ты же сказал, что слово офицер, что в Окрестино, что я буду читать? Я подписываю, вас вызволяют. Я говорю, а где слово офицера? И вот потом я скажу, было еще пропанова написать помилование на имя Александра Григорьевича Лукашенко.
Уже было домовлено со всеми, с кіраўніцтвом КДБ, с кіраўніцтвом администрации, следчего комитета. Только подпиши, ну, пробачьте, люди, коли я в чымсьці повинен, то я, может быть, подписал бы. А где ж вины? Гэты подпіс аўтаматычна прызнанне вины. Так, а я ее нема. И тому, что, побачите, это мое сумление. У меня дети, у меня внуки. Яны ж глядяць на бацьку. И коли мой молодший сын сказал, что батька, я тобой ганаруся, мне комок горло подпер. Он таких слов ніколі не говорил. Потому что мы ничего не украли. А коли улада хочет показать вот этих крадунов, в этом не отрымается. Поверьте мне, не отрымается. Андрей, вы назіралі за ходам гэтага працэса цягам усяго працэса. Калі параўноўваць, скажем, з іншымі працэсамі, з тым жа самой справай Біляцкага, там, ці, скажем, з іншымі справамі, які настрой? Вот як ішоў працэс? Вы заўважалі нейкія там парушэнні, ці ввогуле, калі не звяртала суддзя ўвагі там на законныя просьбы адвакатаў ці яшчэ што-нибудь? Тут трэба ўлічваць тое, што працэс справы прафсаюза адбываўся не ў 2013, 2011 ці 2015 годзе, а ў 2018 пасля пратэстаў. І я лічу асабіста, што грамадства нашае змянілася пасля гэтых пратэстаў, і ягоны настрой, ягоная ўключанасць у працэсы значна паболела. І таму, напрыклад, можна гэта сведчыць па той колькасці людзей, якія прыходзілі штодзень на паседжанне суда, якія цікавіліся тым, што адбываецца. І прафсаюз гэта масавая арганізацыя, у нас амаль 2000 людзей, якія з'яўляюцца чальцамі нашай арганізацыі, яшчэ вельмі шмат людзей, якія прыхільнікі арганізацыі, яны таксама ўдзельнічалі ў гэтым працэсе. Гэта вельмі моцная падтрымка была салідарная, і гэта было бачна і на здымках, і па рэакцыі ў сацыяльных сетках. Калі казаць пра тое, якім чынам сябе паводзіла суддзя, то тут, канешне, вельмі моцна ўплывала тое, што на кожным паседжанні прысутнічалі прадстаўнікі еўрапейскага звязу, прадстаўнікі глобальнага саюза індустрыёл, сябрам якога з'яўляецца прафсаюз рэп, і гэта накладала такі адбітак, што суддзя ўжо не магла працаваць, як гэта звычайна робіцца ў беларускіх судах. І таму фармальна шмат дзе было бачна, што там нейкія хадайніцтвы абароны яна падтрымлівала, нейкія хадайніцтвы абвінавачвання яна адхіляла і рабіла такі вось знешні выгляд дэмакратычнасці і адкрытасці гэтага працэса. Тым больш трэба таксама абавязкова адзначыць, што ў першы дзень, калі на суд прыйшло больш за 150 чалавек і яны не трапілі на першую частку паседжання, асабіста Юлія Люскова, прэс-сакратар Верховнага суда Республікі Беларусь уключылася ў гэты працэс, яна вельмі актыўна каментавала, казала, што неправда, што не ўсе, што значна менш людзей не трапіла, і там у нас нават быў такі невялічкі клінч наконт гэтага, што сама па сабе сітуацыя, якая адбылася ў першы дзень, гэта была закрытасць працэса, фактычная. І на гэта таксама былі напісаныя скаргі, і зараз яны будуць разглядацца, і я так думаю, што, можа быць, дойдуць да камітэта па правах чалавека ААН, бо гэта фактычна парушэнне права на судовае разбіральніцтва адкрытае і справядлівае. Спадар Геннадзь, вы далі слова лідара прафсаюза, што ні самі грошы не вазілі, ні загадаў некаму вазіць таксама не давалі. Тым не менш, вот у суда ёсць нібыта доказы, што і прызнанні людзей асобных, што яны гэта рабілі. Вот як вы будете, ці ёсць у вас магчымасць разбіць вот гэтыя аргументы суда, там, ці следчых, ці прокуратуры? Я ничего разбивать не буду. Уже адвокаты разбили ущент, то есть, что сегодня прокуратура давала в суд. И лепш профессионально, чем яны это зрабілі, я уже не зраблю. И калі б был бы суд демократичный, обирався, то эту справу уже была бы зачинена давно. Потому что нечто думать, а нема доказов, эта прокуратура не повинна думать, только доказы, а доказов нема. Нехто сказав, нехто возив, нехто атрымаў. Ну, прабач, ну вы же следчі. Же... Ну, Юхнавец нават сказала, що нібито там переписала нумары купюр, ці сфоткала їх. А сфоткала. Але ж на моє питання, ти говорила тут, що возила нейкі 500 купюри євро, по 500, а ти зняла 200. Як це атрымалось? А я не пам'ятаю. Ну, может, специальная программа, ну, безумовно, такая фотографичная. Я хочу об другим сказать, что я хочу звернуться до всех белорусов, что люди, гонору белорусов есть. Не проходьте, коли хтось лаецца матом на женщину. Не будьте абыякавы, коли порушаются правы вас, ваших суседзяў.
будьце разам, толькі разам мы зможам абараніць нашу Беларусь і вашыя правы. Калі гэтага не зробім, каждым днём гэта будзе рабіць цяжэй і цяжэй. Таму што я заклікаю, давайце будзем разам. А вы бачыце гэтую салідарнасць усё ж такі, таму што вот была справа Беляцкага. Наколькі шырока яна зацікавіла ўсё грамадства Беларусі. Была справа Белага легіёна. Вот зараз справа Федыніча. Наколькі грамадства Беларусі уцягнутае вот у гэтыя працэсы, як правильно сказаць, нейкае там спачуванне, ці ўзаемадзеянне, ці ўзаемадапамогі. Гэта все залежыць ад таго, колькі людзей сёння входзяць у сацыяльныя сеткі, в інтэрнэт. Таму што большая часть людзей гэта, мабыць, і не ведае. Але ж я вось вынікі па сваёй вёскі, дзе я радзіўся. Вёска ведае. Вось мне гэта было вельмі, я скажу, вёска ведае. І што вёска кажа: Федыніч, чаму не прывёз, не падзяліўся грашыма? І он скажа: Федыніч, чаму ты яшчэ не прэзідэнт сёння? Вось так вёска гаворыць. Закликали асобныя сябры вашего профсоюза и Микола Статкевич прыйсці 24 жніўня падчас прысуду да адміністрацыі прэзідэнта, перадаць туды пэўныя там патрабаванні, заклікі і гэтак далей. Увогуле гэта называецца, як, можа быць, заклікаюць нават на акцыю нейкую такую. Як вы ставіце да гэтай ідэі, гэтай прапановы і да ўвогуле магчымасці правядзення такой акцыі? Гэта ідэя, так званая ідэя бабруйскіх. І гэта адпавядае ўсё па законе. Можете приехать в любой час и отдать гэтые заявы. Но я еще раз говорю, я не хочу и говорю уладзе. Ни в коем разе вы не думаете, что нейкая гэта несанкцыянаваная акция. Гэта право людей принести свои заявы, зарегистрировать, отдать и чекать отказу. Вот что люди павінны рабіць, і яны гэта будуць рабіць. Калі нешта будзе ісці не по гэтаму сцэнару, то я гэта лічу, гэта будзе правакацыя з боку ўлад. Не больш таго. А то, што там Мікола заклікаў, гэта справа Міколы. Я скажу, што не трэба заклікаць сябраў рэпа. Мікола хай заклікае таго, каго заклікае. Таму што рэпаўцы самі ведаюць, што ім трэба рабіць. Андрей, ўсё ж такі салідарнасць унутры грамадзянскай супольнасці, наколькі шырокая яна была, я маю на ўвазе, як адрэагавалі, там, можа быць, дапамагалі, ці яшчэ што рабілі, там, скажем, палітычныя партыі, грамадскія арганізацыі, ці яшчэ хто? А можа вы там з БРСМ нейкую там дамову о супрацоўніцтве падпісалі? На жаль, ці на шчасце, з БРСМ у нас ніякіх дадатковых дамоў не атрымалася. В прынцыпе, у нас з імі і так кантакт не надта ўсталяваны. Але я магу сказаць пра тое, што ў першы дзень было вельмі показальна, калі я рабіў стрымы з прыдбанніка гэтага суда, куды не трапіла вельмі шмат людзей, то там былі прадстаўнікі, па-мойму, усіх палітычных партый, якія зараз у Беларусі ёсць, пачынаючы ад першага кіраўніка Беларусі Станіслава Станіславіча Шушкевіча і працягваючы гэты спіс Васілём Паляковым, новаабраным кіраўніком АГП, Віталём Рымашэўскім, Анатоліем Любецькам. Вельмі шмат палітыкаў прыйшло, калі казаць пра палітычны складнік. І для мяне асабіста вельмі важна тое, што прыйшлі таксама прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці. Гэта людзі, якія ўвесь час працуюць на стварэнне грамадскасці нашай беларускай. І яны казалі словы ў падтрымку, гэтыя словы ў падтрымку бачылі людзі, якія глядзелі гэты стрым. І яшчэ вельмі паказальна для мяне гэта тое, што праваабарончы цэнтр «Вясна» ў гэтай справе працаваў ад першага да апошняга дня. Яны рабілі і тэкставыя стрымы, яны ўвесь час прысутнічалі ў судзе, рабілі заявы. І гэта, як кажуць, бяда, яна об'єдновує. Дякую велике, у нас уже заканчивается эфир. Спадар Геннадий, апошнее слово. Апошнее, я вже говорив у суді. Зараз лепш скажу чергове слово. Я скажу, що профсоюз РЭП быў, ёсць і будзе існаваць, таму што ён працуе на людзей. Калі гэта дапамога не патрэбна будзе людзям, тады профсоюз не будзе профсоюзам. Таму яшчэ раз говорю, дзякуй людзі, дзякуй вам, што вы прыйшлі, што вы прыходзіце. І гэта нас абагульняе. Дай Боже, щоб так было і далей. Разам мы ўсё пераможам. Дякую вялікі. Я нагадаю, Андрей Стрыжак, Геннадзь Федыніч, лідеры і прадстаўнікі профсоюза работнікаў радыёэлектроннай прамысловасці. Заўтра 24 жніўня абвесцяць прысуд Геннадзю Федынічу і Ігару Комліку. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Слухайце Еўрарадыё. Сёння у нас яшчэ вельмі шмат вельмі цікавых эфіраў.